Пятница 28 лютага, Белсат Зум у эфіры. З вами Віталь Бабін. Вітаю спадарства. І вось якія тэмы сёння ў нашым выданні. У дзень свайго 60-годдзя памёр лукашэнкаўскі прапагандыст Юрый Азаронак. Не можаш купіць бульбу і моркву, шукай другую ці трэцюю працу. Лукашенко даў парады беларусам, якія жывуць у краіне з самымі нізкімі цэнамі. Чытачы Белсату паведамляюць, што не могуць набыць долараў новага ўзору. У чым прычына? У Менску ў дзень свайго 60-годдзя памёр Юрый Азаронак, бацька адыёзнага прапагандыста Грыгорыя Азаронка. Апошні паведаміў, што прычынаю смерці сталіся, цытата, хваробы, назапашаныя з гадамі. Юрый Азаронак быў вядомы рэзананснымі дакументальнымі фільмамі, якія актыўна падтрымлівалі курс Александра Лукашэнкі і ачарнялі дзеячоў тагачаснай апазіцыі. У 90-е і нулявыя ён выступаў ідэолагам афіцыйнай палітыкі і працаваў у белтэлерадыёкампаніі. Аднак пасля звальнення з дзяржаўнай службы апынуўся на перыферыі медыяпрасторы, займаючыся праваслаўнымі праграмамі. Справу бацькі працягвае ягоны сын, галоўны голас лукашэнкаўскай прапаганды Грыгорый Азаронак, які ўжо паабяцаў, цытата, вечна захоўваць памяць пра бацьку і ісці ягоным шляхам на славу прэзідэнта. З намі на сувязі медыаэксперт і старэйшы аналітык медыа-IQ Паўлюк Быкоўскі. Спадар Паўлюк, вітаю вас. Вітаю вас. Лёс Азаронка старэйшага як рупара лукашэнкаўскай прапаганды, на ваш погляд, чаго тут больш, поспеху ці ўсё ж такі прафесійнага ўпадку? Ну, тут складана ацаніць гэта так адназначна, бо ён завершыў сваю працу як супрацоўнік прэс-службы, зняў некалькі яркіх прапагандысцкіх фільмаў, пра якія шмат гаварылі, але наўрад ці іншыя людзі абавязкова будуць гэтым ганарыцца. Ну, але яму, можа быць, это было прыемна, што пра гэтыя фільмы так шмат гаварылі. То бок гэтыя фільмы так ці інакш паўплывалі на беларускае грамадства, іх абмяркоўвалі. Як это выглядала, магчыма, вы памятаеце, як тады беларускія гледачы адбіралі тое, што паказвала БТ з аўтарствам Юрыя Азаронка? Ну, наўрад ці тут можна казаць, што это был вольны выбар, бо не сакрэт, што у сеткі вяшчання такого кшталту прадукцыя з'яўляецца тады, калі яна патрэбна для прапаганды, і людзі не ўплываюць. Это не інтэрактыўнае тэлебачанне, дзе можна замовіць і выбраць, што ты хочаш паглядзець. Людзі проста мелі магчымасць гэта паглядзець тады, калі ім это давалі паглядзець. Ну, і яны выбіралі, ці будуць яны глядзець, ці выключыць. Некаторыя глядзелі, і некаторыя глядзелі, каб пацвердзіць сваю карціну света, апаненты не маюць рацыі, лаяльнасць Лукашэнку — это правільна, а все астатнія, ну, там хочуць нечага кепскага. Іншыя людзі глядзелі, каб паплявацца і абмеркаваць, наколькі гэта все груба, неправільна зроблена. Але само па сабе гэта не ёсць прынцыпова чымсьці новым, гэта было ў духу савецкай прапаганды, яна працавала ў манапольным асяроддзі, дзе не было фактычна магчымасці камусьці супрацьстаяць ёй, не было альтэрнатыўных меркаванняў, акрамя такога ультракароткага дыяпазона, дзе вяшчалі Радыё Свабода, Голас Амерыкі і іншыя замежныя галасы. Вось. Але асноўнае вяшчанне, асноўныя газеты все кантраляваліся Савецкім Саюзам, камуністычнай партыяй. Вось у гэтым свеце фільмы Азаронка былі бы больш-менш паспяховымі, бо не было бы што ім супрацьпаставіць. Але яны выходзілі тады, калі ўжо існавалі розныя меркаванні ў газетах, выходзілі незалежныя газеты, потым пачаў з'яўляцца і распаўсюджвацца інтэрнэт як канал камунікацыі для масавай аўдыторыі, і там гэта ўжо не магло так працаваць. Вось сённяшняя прапаганда працуе больш далікатна на розныя мэтавыя групы, стварае розныя прадукты, але засталося для людзей сталага веку, людзей майго веку, крыху старэйшых, хто глядзіць тэлебачанне у кабельных сетках і гэтак далей. Вот ім прапануюцца праграмы кшталту таго, што рабіў Азаронак, але не як асноўныя выпускі, а як нешта такое дадатковае. Таму это выведзена ў нас у аўтарскае тэлебачанне, у якім, ну,
аўтарскае тэлебачанне ў двух косці, у якім прысутнічае ягоны сын, прынамсі Рыгор Азарёнак. Але калі браць фігуры прапаганды мінулага перыяда, то гэта зусім не Азарёнак насамрэч. Напэўна, Александр Зімоўскі быў больш яркім і праклаў за сабой такую лінію не толькі палітычнага каментара, натуральна, і з сатырай, і дыскрэдытацыяй апанентаў Александра Лукашэнкі, але тым не менш яркага. І зараз Марат Маркаў і іншыя спрабуюць працаваць у гэтым накірунку. Быў Яўген Віктарович Новікаў, гэта тое, што выклікала нават пэўнае такую... Ім грэбавалі нават супрацоўнікі тэлебачання, якія проста включалі камеру і сыходзілі, бо яны не маглі так вот без смеху глядзець на тое, што ён кажа. У яго была перадача «Права человека. Взгляд в мир», и он рассказывал, як у Злучаных Штатах дети мусят есть пацуковых и так далее. Ну, то бок рассказывал нешта абсолютно нават непрымальнае да савецкай прапаганды, ну, напэўна, ўжо такога брежневскага перыяду. Гэта было занадта груба і радыкальна. І вось сёння, можа быць, у гэтым ключы працуе Рыгор Азарёнак. Ён дазваляе сабе вялікія эмоцыі, такія грубасці, якія недапушчальныя ў іншых перадачах. Мы можам паспрабаваць паглядзець, як памянялась, уласна кажучы, сама па сабе прапагандысцкая машына, як яна выходзіла з сітуацыі манапольнага, так скажам, валодання у савецкім часе, потым перыяд галоснасці, калі нават на дзяржаўных медыях з'яўляліся розныя галасы, якія выказвалі розныя пазіцыі. Потым з'явіўся час, калі з'явіліся реальна незалежныя медыі, і потым іх пачалі прыдушваць, але застаўся інтэрнэт, і праз інтэрнэт сёння, праз YouTube, праз сайты, праз сацыяльныя сеткі меркаванне іншадумцаў ўсё ж такі даходзіць да аўдыторыі ў Беларусі, і ўжо няма такой рэха-камеры, дзе бы працавала адна прапагандысцкая машына, і нішто не магло бы ёй запярэчыць. Вы кажаце, што ў прынцыпе справа якасці гэтых фільмаў грала нейкую ролю, у тым сэнсе, што гэта вельмі такая была савецкая прапаганда, калі мы кажам пра Юрыя Азарёнка. Ведаем пра тое, што курыраваў ягоную працу, быў блізкім да яго Віктар Шэйман. Ці мог бы такі чалавек, як Юрый Азарёнак, на ваш погляд, мець нейкі поспех як рэжысёр на тэлебачанні, калі б не было гэтага ягонага шэрага кардыналу? Я думаю, што тут важна нават не тое, хто яго курыраваў, хаця это важна, а тое, якую ролю он іграў. Вот Азарёнак іграў ролю, хай будзе такі вось інструмент, тады, калі ён будзе патрэбны, мы яго выкарыстаем. А ў іншы час яму проста не трэба было мець рэгулярную нейкую такую занятасць, і ён меў працу, ну, такое час ад часу. Толькі ў апошнія гады, ўжо, напэўна, рыхтуючыся на пенсію, ён атрымаў сінекуру у прокуратуры там ці у белтэлерадыёкампаніі, але яна таксама не была творчай, бо ён уже не рабіў такіх прадуктаў, якія бы мы з вами абмяркоўвалі. Але, натуральна, ён прымаў нейкія важныя рашэнні для супрацоўнікаў белтэлерадыёкампаніі, напрыклад, ці штосьці падобнае. Але на ваш погляд, чаму менавіта ўжо пасля 2010 года Юрый Азарёнак стаў незапатрабаваным, ягоная творчасць стала незапатрабаванай для БТ, ці то ён проста не мог прыстасавацца да новых нейкіх прынцыпаў, нейкай новай якасці прапаганды беларускай, альбо проста быў не ў кантэксце, альбо, можа быць, нейкія асабістыя ягоныя прычыны, вось кажуць пра тое, што ў яго былі праблемы з алкаголем. Я не гатовы абмяркоўваць яго асабістыя прычыны. Мне падаецца, што ён нам вядомы фактычна як аўтар двух, можа быць, 3 фільмаў, такіх прапагандысцкіх фільмаў, але больш нічога. «Дзеці хлусні», там «Жалезам па шклу», там яшчэ нейкі быў адзін фільм. Вось гэта тое, што мы заўважылі. Астатняе, ну, гэта нават не прыцягнула ўвагі. А, адпаведна, ну, мы не можам казаць пра такі, ну, уласна кажучы, поспех. Калі ж казаць пра сталы ўплыў у прапагандзе, то я думаю, што людзі кшталту Зімоўскага ці Марата Маркава, там, Ігара Туры і гэтак далей, гэта зусім іншая фармацыя. Гэта людзі, якія прапануюць і аргументы, і вядуць сябе, ну, быццам бы незалежныя журналісты. І для аўдыторыі гэта можа быць больш-менш праўдападобным вытлумачэннем таго, што адбываецца. Ну, то бок,
гэта не тое, што вас паставілі перад фактам і прымусілі паглядзець на нешта, што абсалютна або вамі непрымальна, калі вы маеце іншыя перакананні, або поўнасцю, можа быць, падтрымліваць, але вам не хочацца глядзець гэтую грубасць. Вось у гэтым накірунку мала было зроблена. Але разам з тым, калі браць досведы савецкай прапаганды, то якраз вот такія фільмы у канкрэтны момант маглі адыгрываць ролі і падштурхоўваць да палітычных рэпрэсій там ці да нейкіх палітычных зменаў у краіне, калі яны з'яўляліся па замове партыі. А партыі трэба было кіраваць масамі, і для гэтага яна выкарыстоўвала ўсе інструменты, у тым ліку кінематограф, тэлебачанне, радыё, газеты. Юрий Азаронок запомнится не только своими фильмами, але яшчэ і тым, што прынамсі два чалавекі, Мікола Статкевич і Філіп Кіркораў, далі яму калісьці аплявухі. У прынцыпе, ніхто з іх за гэта не панёс нейкай сур'ёзнай адказнасці. А вось калі кажам пра ягонага сына Григорія Азаронка, то тут нават за абразы Азаронка малодшага беларусам давалі тэрміны зняволення. Ці гэта значыць, спадар Паўлюк, пра тое, што Лукашенко стаў больш чулым да сваіх прапагандыстаў, што ён больш іх абараняе, лічыць гэтыя абразы як абразы на свой адрес, ці проста гэта іншыя часы і тое, што можна было пабачыць у часы Юрія Азаронка, цяпер ужо не актуальна у часы ягонага сына. Гэта іншыя часы. У часы, калі працаваў бацька Григора Азаронка, все ж таки Беларусь выглядала як прававая дзяржава, і нельга было сказаць, якое будзе рашэнне суда у кожнай сітуацыі. У нейкіх сітуацыях это было прадказальна, але у больш-менш шырокім сэнсе выглядала так, што можна карыстацца правовай сістэмай, і было тады да законаў. То бок проста так, выдумваючы штосьці ці проста не тлумачачы нічога, тэрміны камусьці даць было немагчыма. Безумоўна, існавала дыскрымінацыя, безумоўна, існавала тэлефоннае права, але само па сабе гэта было зроблена так, што нават на дзяржаўных тэлеканалах выходзілі ананімныя фільмы. Азаронак не баяўся паказваць свой твар у сваіх фільмах, а выходзілі ананімныя фільмы, у якіх не было ні цітраў, не было сказана, хто чытае, а даволі часта чыталі вядомыя акторы, якія потым здымаліся ў серыялах, і цалкам магчыма, што іх камерцыйны поспех гэтых серыялаў быў бы пад пытаннем, калі б раптам пачалася кампанія супраць іх і так далей. Всё гэта разам было іншае. Зараз мы пабачылі ў 20-21 асаблівых гадах вялікі злом, калі, напэўна, пад тэрмін масавай рэпрэсіі у тым сэнсе, які мы прыкладалі да сталінскіх часоў, гэта не падыходзіць, бо гэта не было да сацыяльнай групы рэпрэсій, але это былі рэпрэсіі масавыя у тым сэнсе, што яны былі вельмі шырокамаштабныя. І яны захапілі фактычна ўсе слаі насельніцтва, хто мог разглядацца як іншадумец, ці той, хто мог падтрымаць іншадумца. І ў гэтым асяроддзі ўжо не было дазволена існаванне нават на маргінальных пазіцыях нейкіх меркаванняў, якія разыходзіліся з меркаваннямі Александра Лукашенка. Таму Азаронку старэйшаму было больш складана, Азаронку малодшаму, ён трапіўся в сітуацыю, калі праваахоўная сістэма была ўжо адназначна на яго баку. Спадар Паўлюк, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам, трымайцеся. Магутны выбух на Гомельшчыне. Як апавёў выданню «Флагшток» уладальнік лецішча, невядомы лятальны апарат зваліўся на гаспадарчую пабудову, пасля чаго адбыўся выбух і ўзгаранне. Будынак быў цалкам знішчаны. Інцыдэнт адбыўся каля вёскі Зябраўка, недалёка ад аднайменнага вайсковага мястэчка. Пра іншыя падзеі ў скароце навінаў. Латвійскі сейм прыняў у першым чытанні папраўкі да закону аб турызме, якія забараняюць арганізаваныя паездкі ў Беларусь і Расею. Паводле Delphi.lv гэты крок скіраваны на абарону грамадзянаў Латвіі ад патэнцыйных пагрозаў, у тым ліку рызыкі вербавання і парушэння іхных правоў. Раней латвійскія ўлады ўжо забаранілі рэкламаваць такія паездкі, а цяпер абмяркоўваюць магчымасць закрыць памежныя пункты для грамадскага пасажырскага транспарту.
Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп, які раней упэўнена заяўляў пра здольнасць хутка спыніць вайну ва ўкраіне, цяпер выказваецца асцярожней. Паводле кіраўніка Белага дому, перамовы аб Украіне ідуць у хуткім тэмпе, але іх поспех не гарантаваны. Мы дамагліся прагрэсу, але гэта альбо адбудзецца хутка, альбо не адбудзецца зусім, заявіў амерыканскі прэзідэнт. Сёння Трамп сустракаецца з Уладзімірам Зеленскім. Бакі плануюць падпісаць пагадненне пра супрацу ў сферы мінеральных рэсурсаў. Небяспечная пагоня. Кантрабандысты з беларускімі цыгарэтамі збілі аўтам літоўскага памежніка. У вёсцы Швяндубры, недалёка ад мяжы з Беларусю, прызямліўся паветраны шар з нелегальным грузам. Вартаўнікі мяжы заўважылі падазроны аўтамабіль, кіроўца якога ігнараваў патрабаванне спыніцца. Пасля сутыкнення з дарожным знакам машына рэзка здала назад, збіўшы аднаго з афіцэраў. Ён паспеў стрэліць па коле, спыніўшы злачынцаў. Затрымалі двух мужчынаў. У аўтамабілі знайшлі 1500 пачкаў беларускіх цыгарэтаў з GPS-прыладаю. Менская «Дынамо» ўжо 5-й год запар гарантавала сабе ўдзел у плэй-оф кантынентальнай хакейнай лігі. Лёсавызначальную сталася перамога 2-1 над маскоўскім «Спартаком», якая канчаткова замацавала каманду ў 8-цы наймацнейшых заходняй канферэнцыі. Цяпер зубры займаюць 6-е месца, але наперадзе яшчэ 10 матчаў рэгулярнага чэмпіянату, і клуб мае ўсе шансы падняцца. Аднак заўзятараў хвалюе галоўнае пытанне: ці нарэшце пераадолее «Дынамо» першы раунд плэй-оф, чаго не ўдавалася за ўсю гісторыю выступаў каманды ў КХЛ. Александр Лукашенко абурыўся з нагоды высокіх цэнаў на айчынную садавіну і гародніну, заявіўшы, што яны значна падаражэлі ўзімку. На нарадзе дыктатар раскрытыкаваў урад за незадавальняльную працу ў рэгуляванні цэнаў. Нягледзячы на павышэнне коштаў, Лукашенко падкрэсліў, у Беларусі самыя нізкія цэны ва ўсім свеце. А калі народ не ў стане набыць сабе гэтых прадуктаў, дыктатар прапанаваў дадатковую працу. Если ты не можешь купить, ну так иди работай. Иди на вторую, на третью работу, ищи себе работу. Если тебя не берут, ну давай посмотрим, как ты в школе учился. Что у тебя в голове есть. Сегодня лишь бы кого-то не советские времена на работу не возьмут. З 2022 года ў Беларусі актыўна рэгулююцца цэны, аднак рост коштаў базавых прадуктаў працягвае расці. Сёлета ў студзені асабліва моцна падаражэлі буракі, капуста, морква і бульба. Лукашенко ўжо традыцыйна ўсклаў віну і на чыноўнікаў, заявіўшы, што ўрад абяцаў развязаць гэтую праблему, аднак значнага выніку пакуль не відаць. З нами на сувязі эканамістка Аліса Рыжыченко. Аліса, вітаю вас. Добрый день. Лукашенко абрылі кошты на бульбу, цыбулю і моркву. Таксама сёння ён казаў пра справядлівыя кошты на розныя тавары. Вось, маўляў, экзатычная нейкая садавіна мусіць, в прынцыпе, расці ў коштах, а калі гэта тое, што мы самыя вырошчваем, гэта ўсё несправядліва. І, канешне ж, хоць зімой кошты завышаныя на гэтую прадукцыю, ці трэба іх рэгуляваць, на ваш погляд? Дело в том, что все, что касается регулирования цен, это противоречит свободному рынку и противоречит экономическим правилам, когда устанавливается правильная цена на основе спроса и предложения. То, что происходит в Беларуси, это происходит только из-за того, что власти пытаются сохранить свою власть, да, сохранить свои места, потому что в противном случае цены бы весь период, пока действует регулирование цен, цены бы росли, инфляция росла бы, и люди бы не ощущали совершенно того подъема зарплат, который был в прошлом году и в позапрошлом, да, то есть инфляция бы съедала весь рост доходов у людей. Нужно регулировать эти цены. Во многих странах и в странах Европы существует регулирование цен на социально значимые товары. Но это регулирование, оно не в таком формате предусмотрено, как, да, в Беларуси, то есть такие жесткие ограничения. А, как правило, это регулирование предусмотрено на те моменты, такие кризисные моменты, когда, например, возникает резкий дефицит того или иного продукта, да, или в связи с чем, да, начинают расти цены там, на 300, на 500%. И в таком случае власти имеют право вмешаться в регулирование цен. Но то, что происходит в Беларуси, это совершенно кардинально другое. То есть
для производителей, для продавцов определены четкие рамки, сколько они могут зарабатывать. И, к сожалению, эти рамки настолько малы, что предприятия не могут дальше функционировать в таком режиме, потому что они не могут покрывать возросшие издержки в виде высоких зарплат, которые обуславливаются тем, что на рынке труда огромный дефицит кадров, и для того, чтобы те кадры, которые есть сейчас, необходимо удерживать и необходимо поэтому поднимать зарплаты. Ресурсы растут, сырье растет в цене. И при этом, получается, как производители, так и торговля, да, розничная или оптовая, вынуждены ограничивать себя в доходах. И получается, чтобы покрывать эти возросшие издержки, им приходится брать кредиты, там, сельхозпредприятиям субсидироваться от государства. Нужно ли в таком случае регулировать цены? Нет, в любом случае не нужно. Потому что мы либо регулируем цены и вроде бы как делаем хорошо для белорусов, чтобы они покупали товары по более низким ценам. Но с другой стороны, мы уничтожаем финансовое состояние предприятий, на которых работают те же белорусы. И в конечном итоге это приводит к тому, что предприятия закредитованы и рано или поздно придут к тому, что они либо банкротятся, либо они будут вынуждены сокращать людей для того, чтобы сокращать свои издержки. И фактически будут страдать те же белорусы. Лучше отпустить цены, позволить ценам расти. Цены сами себя срегулируют на основе спроса и предложения. И чтобы у белорусов оставалась возможность работать на тех предприятиях, которые имеют возможность зарабатывать. Потому что предприятие, которое работает и не зарабатывает, оно рано или поздно обанкротится и закроется. И в таком случае будет потеря рабочих мест. Я так разумею, што ўлады зразумелі, што гэта можа прывесці да большых праблемаў у эканоміцы і паступова вырашылі адмаўляцца ад гэтага. А ўвогуле, на ваш погляд, агулам гэты мараторый на падвышэнне коштаў, як ён адбіўся на стане нашай эканомікі вось за гэтыя гады? То, что регулирование цен действует уже на протяжении 2,5 лет, это привело к тому, что сформировался инфляционный навес, и фактически он проявит себя, когда будет введена отмена этого регулирования цен. Будет это частичная отмена, либо это будет какая-то совершенно новая система, да, там формула справедливой цены, которая не существует в действительности, никто ее не может придумать. В противном случае это будет какой-то экономический мировой прорыв. Вот. И дело в том, что все это, конечно же, приведет к тому, что инфляция вырастет значительно, чем она бы росла плавно, да, на определенные товары, там, прибавляя там, 0,5%, 1%, там, по истечению полугода, там, года на некоторые продукты питания, или там, даже 5%. Но сейчас фактически, если будет отменено регулирование цен, да, постановление 713, то мы увидим резкий рост по всем ценам, по всем продуктам питания, по всем непродовольственным товарам. Причем этот рост будет очень значительный. Инфляция будет двухзначная. И это в таком моменте, да, будет шокировать людей действительно. Когда ты идешь в магазин и покупаешь хлеб условно там, за 2,5 рубля, а на завтра ты приходишь, он стоит 5 рублей. Это будет такая серьезная шоковая терапия для белорусов. Лучше было бы вообще не вводить регулирование цен, и цены бы сами себя регулировали на основании рыночных правил. Я думаю, што беларусы ў шоку таксама будуць ад крэдытаў, так, дакладней па стаўках, па крэдытах, бо даражаюць і яны. Ваш прагноз, час вось гэтых танных пазыкаў банкаў, напрыклад, на нерухомасць ці на пакупку там новых аўтамабіляў, прынамсі, джылі, ці ён ужо скончыўся? Дело в том, что банки сейчас поднимают свои ставки, опять же, опасаясь высокого уровня инфляции. Потому что когда у нас ограничены возможности в наращивании выпуска, а они ограничены тем, что есть дефицит кадров, есть ограничения в поставках оборудования, технологиях, то
дешевые ставки, они просто стимулируют внутреннее потребление, то есть люди берут кредиты, несут их в магазины, да, тратят эти деньги. Это стимулирует внутреннее потребление, а производить больше предприятий не могут, потому что они ограничены вот теми факторами, которые я сказала. И фактически это будет приводить к тому, что люди будут потреблять больше, и будет возникать дефицит на определенные товары. А дефицит всегда приводит к росту цен. Инфляция для банков это означает, что они теряют свою доходность. Поэтому банки сейчас они вынуждены просто, да, поднимать ставки, чтобы, с одной стороны, не провоцировать дальнейший рост инфляции, и, с другой стороны, чтобы не терять свои доходы в случае, если эта инфляция будет проявляться, да, в каких-то больших процентах, чем предусмотрели власти. Аліса, гэта значыць, што попыт на нерухомасць таксама мае знізіцца праз павышэнне вось гэтых ставак? Да, действительно, на рынке недвижимости уже сейчас наблюдается снижение спроса. Ну, понятно, да, что январь и февраль всегда такие месяца, сезонность, да, скажем так. То есть после новогодних праздников, там в декабре, в конце года многие юридические лица, в том числе, да, приобретают недвижимость для того, чтобы сливать лишние деньги как бы со счетов. И в январе, феврале и так происходит всегда снижение, но мы сейчас наблюдаем намного больше снижения, чем, допустим, это происходило в прошлом году. То есть снижение спроса уже есть сейчас, и оно обусловлено, конечно же, в первую очередь тем, что ставки по кредитам растут. Второй момент и вторая причина – это то, что на рынке недвижимости сейчас уже, не сейчас, да, в конце прошлого года произошел такой пик по стоимости квадратного метра, и эта цена уже не привлекательна для людей, которые хотят покупать недвижимость. И сейчас, то есть вот этот бум, пик, да, покупки недвижимости прошел, и в этом году действительно его уже не будет, рынок будет немножко идти на спад. Яшчэ одно цікавае пытанне. Нашы чытачы паведамляюць, што не могуць знайсці ў беларускіх абменніках долары новага ўзору. І вось старыя можна набыць без праблем. Многія хочуць менавіта новыя набываць, таму што едуць у Турцыю, Егіпет аддыхаць, там акурат старыя не прымаюць. Як вы думаеце, з чым гэта можа быць звязана, бо у прынцыпе у Беларусьбанку, куды тэлефанавалі нашы журналісты, там не пацвердзілі, што ёсць такая праблема з новымі купюрамі, але таксама і сказалі пра тое, што трэба шукаць, дзе можна іх набыць. Действительно, это все очень легко объясняется тем, что против белорусского финансового сектора введены санкции. То есть фактически раньше, когда нужны были наличные деньги, имеется в виду, да, доллары там, или евро, банки закупали их в европейских там, или американских банках. Сейчас из-за санкций это сделать невозможно. То есть в обороте находится только та валюта, те купюры долларов там, или евро, которые закупались банками еще до введения санкций, то есть до 2021 года. И, кроме того, те купюры, которые привозят люди из-за границы, да, и сдают в банки в Беларуси. Это не огромное количество, то есть фактически больше старых купюр, чем новых сейчас в обороте. И это не значит, что долларов не хватает, да, внутри Беларуси. Сейчас пока показателей к этому нету. Но вот то, что купюры старые, это просто объясняется тем, что введены санкции и нет возможности уже на протяжении 4 лет ввозить в Беларусь наличные деньги, наличные доллары и евро, которые были бы новыми. Таксама ў эфіры еўрапейскага радыё для Беларусі напярэдадні вы казалі пра курс долара, што ён будзе расці з часам, бо экспарт набагата меншы, напрыклад, чым імпорт. І тут таксама пытанне, ці гэтая вось старая валюта, якая засталася ў абароце, так, ці яна не можа справакаваць таксама у нейкай ступені рост амерыканскай валюты, на ваш погляд? Нет, это никак не повлияет, потому что это является действительной валютой, то есть платежным средством. Единственное, что это может спровоцировать какие-то там очереди в обмене, когда люди будут перед сезоном отпусков искать валюту нового образца, новые купюры. Но это не значит, что это спровоцирует изменение курса доллара. Это никак не влияет на изменение курса. Просто сами купюры сами по себе старые. То, что курс будет меняться в сторону увеличения, это действительно так, потому что у нас есть внутренние факторы, свидетельствующие об этом. Особенно если мы посмотрим на дисбаланс внешней торговли, то есть у нас сальдо отрицательное,
существенная. И тем более, если мы посмотрим на торговлю товарами, да, то есть по товарам у нас за прошедший год отрицательное сальдо в 5 миллиардов сложилось. Это огромная сумма, то есть это фактически свидетельствует о том, что мы завозим намного больше импортных товаров, да, чем продаем их за границу. И эта тенденция имеет нарастающий эффект, потому что чем больше мы покупаем, то есть если в прошлом году, да, юридические лица нуждались, создавали определенный спрос на иностранную валюту, и этот спрос покрывался предложением от физических лиц, которые, опять же, покупали недвижимость, доставали свои валютные заначки, несли их в банк, меняли на белорусские рубли и покупали недвижимость за эти деньги, и создавали тем самым огромное предложение на рынке валюты, и покрывали спрос юридических лиц, то в этом году уже этого фактора не будет, потому что не будет такого бума на рынке недвижимости. То есть фактически можно предположить, что спрос со стороны юридических лиц на иностранную валюту будет расти, потому что импорт будет расти, потому что нельзя допускать формирование дефицита какого-то товара, да, на внутреннем рынке. И, соответственно, предложение уже со стороны физических лиц не будет таким высоким, предложение валюты. И из-за этого будет возникать дефицит иностранной валюты, и это будет приводить к тому, что рост курса доллара будет меняться в сторону увеличения. То, что мы видим сейчас, это единственное позитивное ожидание участников рынка от переговоров Вашингтона и Москвы, но опять же это такое краткосрочное явление, которое не будет действовать в течение 3 или 5 месяцев. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Будзем сачыць, канешне ж, за развіццём падзеяў і, канешне, за нашай эканомікай. На схілах вулкану Этна ў Італіі, дзе рэкі расплаўленага каменю струмяняцца ўніз, а густы дым засцілае неба, мясцовыя гіды знаходзяць спосаб ператварыць прыродную стахію ва ўнікальныя сувеніры. Узброіўшыся адмысловымі прыладамі, яны збіраюць распаленую лаву проста з плыні, заліваюць яе ў формы, ды імгненна студзяць снега. Працэс вырабу сувеніраў глядзім далей без каментара. Калі вы ў бяспецы, захочваю ставіць упадабанні і пакідаць каментары пад нашым відэа ў Ютубе. Яшчэ больш навінаў у тэлеграм-канале Белсату. Перайсці туды можна па спасылцы, калі навесці камеру тэлефона на QR-код на вашых экранах. Таксама запрашаю наведаць нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, а цяпер прапаную спадарству Белсат онлайн агляд найбольш цікавых матэрыялаў сацыяльных сетак. У Міністэрстве ўнутраных справаў чарговы раз папоўнілі так званы спіс экстрэмістаў. Цяпер датычнымі да экстрэмісцкай дзейнасці, паводле версіі лукашэнкаўскіх сілавікоў, лічаць амаль 5000 асобаў. Сумная лічба дня ў тэлеграм-канале Белсату. Ад народнай творчасці да радкоў славутых беларускіх паэтаў Віктар Шукіловіч у новым выданні праграмы «Мова нанова» апавядае пра традыцыі беларускай калыханкі, пра аўтараў 2 найвядомейшых беларускіх калыханак, пад якія ўсе гэтыя гады засынаюць маленькія беларусы, фрагмент новага выдання «Мова нанова». Яго вы знойдзеце на нашай фейсбук-старонцы, а праграму цалкам на YouTube-канале Белсат Лайф. Колькі матулі укладаюць дзетак спаць, столькі існуюць калыханкі. Народныя калыханкі простыя і меладычныя. Люлі, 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 усе дзеткі паснулі, адна моя ляля не спіць, не гуляя, з катком размаўляя, люлі, люлі, люлі. Незвычайная ратавальная аперацыя ў сталіцы Іспаніі, Мадрыдзе, работнікам пажарнай аховы давялося здымаць з гаўбца 5-го паверху казляня. На пытанне, як яно там апынулася, адказу няма. Затое відэа ратавання жывёліны можна пабачыць у акаунце Белсату ў інстаграме.
Спадарства, гэта быў апошні выпуск праграмы «Белсат Зум». Ужо з наступнага тыдня глядзіце студыю «Белсат». Адразу пасля аб'ектыву вас чакае штодзённая аналітыка і размовы з экспертамі на актуальныя тэмы ў жывым эфіры. А за сённяшні прагляд шчыра дзякую. Да хуткай сустрэчы ў наступных эфірах.